Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сяжук, рады тебе Добрый бачыць. вечар. Но сёння такі вечар, калі у экранаў тэлевізараў збіраюцца хто? І не просто ж тэлегледачы, але Навукоўцы яшчэ, я думаю, навукоўцы, там што збіраюцца. пашыраецца вось так. Конечно, кола пашыраецца, і аўдыторыя. сёння у нас курсы па гісторыі Вось таму я Віцебска. кажу. А глядзі, ці ведаеш ты, што апошняя нядзеля студзеня гэты дзень святкуецца дзень навукі беларускай. Ну мы не паспелі неяк Але можем можам усіх зрабіць навукоўцаў зараз. павіншаваць, так, канешне, поспехаў, нашыя дарагія навукоўцы, і плёну ў вашай нялёгкай працы. Так, каб было што нам паведаміць, калі вось прыходзіце да нас у студыю. Так. Ну, таму зразумела ўжо, што гаворка пойдзе ў нас сёння пра навукоўцаў Віцебшчыны непасрэдна, і я думаю, будзем ужо знаёміцца з нашымі гасцямі. Пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і, як абяцалі, прадстаўляем нашых гасцей, навукоўцаў, канешне ж. Гэта Віктор Хаданёнак, ужо вам вядомы, быў ён у нас ужо на курсах. Гэта прарэктар па выхаваўчай рабоце Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Добрый вечер. І таксама ўсім знаёмы Вераніка Бездзель, гэта кандыдат гістарычных навук, дацэнт, загадчык кафедры правазнаўства і сацыяльна-гуманітарных дысцыплін Віцебскага філіяла Міжнароднага універсітэта МІЦО. Все, як сказали, все правильно. Все правильно. Ох, ну, з чаго пачнем? Я так разумею, асноўны дакладчык у нас сёння будзе Віктор. Так. І мы будзем не непасрэдна пра беларускую навуку, а пра навукоўцаў Так, Віцебшчыны. Витебщины. Хочется сказать, что у нас існуе такое меркаванне, что на нашей беларускай тэрыторыі заўжды было много мастакоў, пісьменнікаў, філосафаў, а вось людзей, якія займаюцца дакладнымі навукамі, займаюцца медыцынай, займаліся. Не так много. Але Гэта міф. Гэта міф, і мы паспрабуем зараз яго скасаваць. Можна узгадаць розныя галіны навукі, караблебудаванне, астраномію, медыцыну. Паўсюль нашы з вамі землякі вызначыліся. Нават у караблебудаванні. Нават у караблебудаванні і астраноміі. Можна сказаць, што яны былі надзвычай цікавымі людзьмі. У кожнага з іх быў вельмі пакручасты лёс. Яны не былі выключна кабінетнымі даследчыкамі, кабінетнымі вучонымі. Час быў такі інтэнсіўны, і ім прыходзілася быць спецыялістамі шмат у якіх галінах, і нават у грамадскім жыцці. Ну вось, хаця б можна ўзгадаць Максіміляна Восіпавіча Маркса. Маркс прозвішча, але гэта не Карл Маркс. Не той Маркс. А Максімілян Восіпавіч. Ён у нас нарадзіўся ў першай чвэрці 19 стагоддзя ў горадзе Віцебску. Здавалася б, жыццё яго прадказальна. Ён скончыў нашу Александраўскую гімназію, затым пэўны час працаваў у Маскве, але лёс яго быў зламаны, ён быў арыштаваны за тое, што выяўляў схільнасць да ўдзельнікаў паўстання 63 года і быў змешчаны ў Петрапаўлаўскую крэпасць. Доказаў асаблівых не было, і яго адпусцілі, але пад тайны нагляд паліцыі. Праз пэўны час, праз некалькі гадоў, яго зноў арыштавалі. Выставілі яму абвінавачанне, што ён дапамагаў удзельнічаць у замаху на Александра II, які здзейсніў Змітрый Каракозаў. І на гэты час яго саслалі ў Сібір, пад Енісейск. Што б зрабіў іншы чалавек? Маглі апусціцца рукі, але гэта быў не Максімілян Восіпавіч. Ён пачаў займацца актыўна метэаралогіяй, праводзіў даследаванні на свае ўласныя грошы. Яго саслалі без канфіскацыі маёмасці, што было даволі рэдкай з'явай, таму што асаблівых доказаў не было. На свае ўласныя грошы ён арганізаваў метэаралагічную станцыю, якая працавала 12 гадоў. Актыўна супрацоўнічаў з рускім геаграфічным таварыствам. І самае
за што мы мусім яго памятаць, ён вынайшаў такую з'яву, як касмічны пыл. Прычым... Это было першае такое адкрыццё? Першы ў свеце. Гэта настолькі ўразіла сучаснікаў, што яму, і гэта быў першы выпадак у гісторыі рускага геаграфічнага таварыства, далі залаты медаль. А ён быў палітычна ссыльны. Але медаль далі? Медаль далі афіцыйна, дагэтуль такіх выпадкаў не было. Зараз вось гэты касмічны пыл збіраецца спецыфічным самалётам. Ёсць такі самалёт У-2, такі шпіёнская копія яго, даследчыцкая ІР-2. Ён збірае на стратасферных вышынях гэты касмічны пыл для правядзення даследаванняў на рэгулярнай аснове. І штодзень на нашу з вами планету асядае 60 тонн гэтага пыла. А ён нейкую карысць можа нам прынесці, ці толькі шкоду? Справа ў тым, што тут мы можам паглядзець, што такое навука і што такое тэхналогія. Для навукі пакуль карысці много, таму што гэта даследаванне. А для тэхналогіі пакуль гэта нідзе не выкарыстоўваецца, не ведаем як. Таму бачым, Максілян Восіпович такі унікальны вучоны. Можна сказаць, што у нас на Віцебшчыне много хто жыў у Віцебску, а много хто побач з Віцебскам, таму што той, хто меў шляхецкае паходжанне, яны жылі ў сядзібах. Там Воркава, Шусцянка, Ужвальд. І побач з Віцебскам у нас, адносна побач з Віцебскам, зараз гэта Верхнезвінскі раён, на той час Дрысінскі павет, нарадзіўся Іван Дамінікавіч Чэрскі у 19 стагоддзі таксама. Здавалася б, што ў яго жыццё таксама будзе прадказальным. Старт быў цудоўны. Ён ведаў 4 замежныя мовы, граў на фартэпіяна, маляваў. Але зноў-такі паўстанне 63-го года, і ён не проста... Зноў гэтае паўстанне. Зноў гэтае паўстанне. І ён не проста дапамагаў каму-небудзь, а быў непасрэдна ў атрадзе Кастуся Каліноўскага. Яго арыштавалі, прывезлі ў Віцебск. Вось ён, гэта Ян Чэрскі, давайте пакажам. Можа, атрымаецца у нас... Так, вось, яго прывезлі ў Віцебск, і ваенна-палявы суд асудзіў яго таксама на высылку ў Сібір. Прычым з канфіскацыяй маёмасці. Яго маці і сястра засталіся без сродкаў для існавання, а яго накіравалі пад Омск. І вось гэты Ян Дамінікавіч, чалавек быў выключна цвёрдай волі. Ён неаднаразова пісаў хадайніцтва з просьбай аб магчымасці вярнуцца на радзіму, але яму кожны раз адмаўлялі. Тады ён, як кажуць, улёг у працу. Ён займаўся даследаваннямі у галіне палеалогіі, геалогіі, батанікі, біялогіі. Асабліва ён даследаваў возера Байкал і тыя рэкі, якія ў яго ўпадаюць. Здавалася б, што тут такога асаблівага, але ў возера Байкал упадае каля 360 рэк. Ён даследаваў іх усе. Рукапісныя справаздачы яго перавышалі 1000 старонак. Ён склаў геалагічную карту вось гэтай мясцовасці, узбярэжжа Байкала, якая затым прадстаўлена была не толькі ў Маскве і Петербургу. І як лепшы ўзор такой карты павезлі на міжнародны кангрэс географаў у Венецыю. Тут убачылі, што Ян Дамінікавіч чалавек сапраўды выдатны, і з цягам часу ўсе абвінавачванні з яго скасавалі, дазволілі яму жыць, дзе ён хоча. Ён у лістах, дарэчы, это вельмі такі важны факт. Многа хто кажа, што, здавалася б, вучоны нарадзіўся на тэрыторыі Беларусі, але затым з'ехаў. Якое ён мае дачыненне да Беларусі, калі ён тут не жыў і не працаваў. Але трэба разумець, што ён тут нарадзіўся, тут яго карані. І вось канкрэтна Ян Дамінікавіч пісаў у лістах на радзіму, што я тут даволі моцна абрусеў і ўжо стаў забывацца на родную беларускую мову. Так у сваіх лістах і піша. Абвінавачанне з яго знялі, уганаравалі нават пэўным чынам, но ўсё жыццё яго засталося звязана з гэтымі экспедыцыямі.
І Ён там дзесьці на Байкале і так, у на Сібіры Байкале. застаўся. Ён падарожнічаў вельмі многа, праводзіў экспедыцыі, як сапраўдны даследчык таго перыяда часу, у экспедыцыі памёр. Калі яму стала дрэнна, ён быў такі чалавек даволі моцнага духу, ён сказаў, калі я памру, калі моя душа развітаецца з маім целам, ні ў якім чынам не спыняйцеся. Няхай экспедыцыя ідзе далей. Ён памёр, і яго пахавалі на паселішчы Калымскае. Вось, зараз туды, напэўна, вельмі цяжка дабрацца. Вось. Такія вось выпадкі, што, як мы бачым, чалавек не з якой-то дынастыі навукоўцаў, не з дынастыі даследчыкаў, а цягам збегу акалічнасцяў вымушаны нават быў займацца гэтай справай. Але, прабачце, але гэта ж былі людзі ўсё ж такі шляхецкага паходжання, так, якія займаліся? Не ўсе. Не ўсе. Не ўсе. Але ўсе, як мы высвятляем, ужо займаліся даследаваннем Сібіры потым. Не ўсе, таксама не ўсе. Пакуль што толькі двое. Таксама не ўсе. А мяне вось цікавіць, што у нас тут Вераніка таксама, як навукоўца. І лежу вашыя кнігі, так, сумесны, ой, яшчэ і Александр Суботін тут таксама. А склад, гляжу, пераважна гэта мужчыны. Так? Ну, в основном мужчины, потому что наука 19 стагоддзя, да, храналагічны перыяд, які быў намі ўзяты, асабліва вось у манаграфіі, так, якая таксама там на стале ляжыць. Гэта, вось гэта. Да, першая чвэрць 20 стагоддзя, і пачыналі мы даследаваць з 18 стагоддзя. Вось. І чаму мужчыны? Таму што адносіны да адукацыі, у тым ліку да вышэйшай жаночай адукацыі і грунтоўнай такой жаночай адукацыі былі якімі? Што павінна была рабіць і якое месца ў жыцці павінна была займаць жанчына? У жыцці мужчыны у тым ліку. Дом, да, сям'я, дзеці да гэтага рыхтавалі. Вось, таму, канешне, навука 19 стагоддзя, у тым ліку беларуская навука, яна ў асноўным мужчынская па сваім гендернай, да, прыналежнасці. Вось. І гісторыя беларускай навукі гэтага перыяда гэта не толькі развянчанне міфа аб тым, што яна ў асноўным гуманітарная. Гэта развянчанне міфа у тым ліку, які доўгі час фарміраваўся там у савецкай гістарыяграфіі, пра сялянскую нацыю. Так? Нам, і мы заўсёды, ну не заўсёды, не мы, а у падыходах, да, навуковых да гісторыі беларусаў, да, фарміраваліся погляды якія, што вось у асноўным гэта нацыя сялянская, так, па сваім паходжанні, размяшчэнні не ў гарадах, а ў сельскай мясцовасці. Вось. І адпаведна невысокі адукацыйны ўзровень, так, таму што цэнтрамі вышэйшай адукацыі быў Віленскі універсітэт, потым закрыты, да, пасля адпаведных падзей паўстання, пра які мы тут уже гаварылі. Вот. І цэнтры вышэйшай адукацыі перамяшчаюцца ў Расію, Пецярбургскі універсітэт і так далей. Вось. На самой справе мы бачым, што беларусы, так, як нацыя, яны прадстаўлены не толькі гуманітарнымі, да, галінамі навукі, да, але у тым ліку і тэхнічнымі і іншымі галінамі навукі. Вось. І на самой справе нашы суайчыннікі, да, нам ёсць чым ганарыцца. І калі разглядаць гісторыю навукі праз прызму мікрагісторыі, да, то есть на прыкладзе Віцебскай вобласці, навукоўцаў Віцебшчыны, да, як мікрагісторыя, то мы бачым, што ў беларусаў быў вялікі навуковы патэнцыял, і школы навуковыя фарміраваліся. Ну і Віктор, я думаю, нам працягне нас знаёміць. Але невялічкі анонс, прабачце, сёння будуць жанчыны вось у вашым апавяданні? Не планавалася, но не можна. планавалася. Раз ёсць такое жаданне, вось можна ўзгадаць такую, ну, можна нават сказаць, дынастыю, вось кавалеўскія. Вось у нас у вёсцы Шусцянка, Дынабургскага павета Віцебскай губерніі, нарадзіўся Уладзімір Ануфрыевіч Кавалеўскі, а ў маёнтку Воркава, таксама Дынабургскага павета Віцебскай губерніі, яго брат
Андрей Ануфриевич Ковалевский. Так вось, Владимир Ануфриевич пабраўся шлюбам з Софьей Ковалевской. Софью Ковалевскую мы добра ведаем. Все ведаюць. Вось. І Софья Ковалевская паходзіла з беларускага рода Корвін-Куркоўскіх. Вось. І Владимир Ануфриевич дапамог ёй. Яна мела праблемы па выездзе за мяжу, па працаўладкаванні в універсітэтах, таму што было такое спецыфічнае стаўленне да жанчыны прафесара. Ну, прафесараў тады жанчын яшчэ і не было. Вось, з беларускіх земляў. І Владимир Ануфриевич, ён чалавек быў вялікай грамадскай актыўнасці, займаўся эвалюцыйнай палеанталогіяй. Вось, плюс ён вельмі добра стасаваў эвалюцыйную палеанталогію з філагенезам. Гэта ён сапраўды паклаў пачатак цэламу такому накірунку даследаванняў. Яго зараз палеантолагі ведаюць усяго света. Ён займаўся канкрэтна парнакапытнымі старажытных эпох. Вось. На іх аснове ён праводзіў свае даследаванні і лічыўся адзін з самых выдатных людзей таго часу. Хаця гэта не была яго спецыяльнасць. Но спецыфіка была ў тым, што ён таксама выдатна валодаў замежнымі мовамі. У нас зараз як бывае? Даследчык можа што-небудзь і зробіць, но яму бракуе кампетэнцыі, бракуе валодання замежнымі мовамі, як кажуць, іх даследаванні паміраюць разам з імі, таму што не можа іх у замежных якіх-небудзь часопісах надрукаваць. Адметнасцю нашых даследчыкаў 19-го, першай чвэрці 20-го стагоддзя, 18-го нават было тое, што яны добра валодалі і не адной, а 2-3 мовамі. Вось Владимир Ануфриевич Ковалевский, брат яго Александр Ануфриевич, ён таксама быў чалавек фанатычна схільны да даследаванняў. Можна сказаць, што калі яго дачцэ споўніўся толькі год, ён разам з жонкай перасек пустыню на верблюдах, ішоў да Чырвонага моря, каб праводзіць там свае даследаванні. Ён даследаваў там пэўную беспазванковых жывёл, займаўся нават такімі справамі, што уводзіў часцінкі сібірскай язвы, тое, што выклікае сухоты, і праводзіў даследаванні, такія, якія затым актыўна пачалі выкарыстоўвацца ў медыцыне. Вось, но... І пачалася потым гэта язва. Дзякуючы вось такім даследчыкам, мы зараз можам з інфекцыйнымі хваробамі змагацца. Разумела, канечне, шартуе. Канечне, на фоне ўсіх гэтых апошніх падзей з вірусамі гэта актуальна. Таму жанчыны былі. Жанчыны былі, адзінае, што ім было цяжка. Стартавыя магчымасці былі розныя. Ну і стаўленне, я думаю, просто, ну, гэта жанчына, ну што яна там можа нам паведаміць такога ўжо цікавага? Ідзіце дадому і займайцеся сваімі хатнімі справамі і абавязкамі. Гэта казалі тады, каб усе зразумелі. А тут і так. Зараз мы так не можам казаць абсалютна. А хто у нас наступны персанальны? Я ведаю, што там план ёсць у Віктара. План мяняецца ў нас па ходу. Можна, напрыклад, згадаць такого чалавека, як папулярызаваць беларускую навуку. Справа ў тым, што вельмі часта яна застаецца выключна ў акадэмічным асяроддзі. Навуковыя канферэнцыі, на якіх прысутнічаюць даследчыкі, яны не знаходзяць пакуль свайго выхада ў шырокія слаі грамадства. А ёсць такія прыклады, калі пра пэўных навукоўцаў здымаюць фільмы, і адразу все-таки медыйная прастора вельмі шырокая, пазнавальнасць будзе вельмі высокая. Там песні пра асобных нават пішуць. У нас быў такі выдатны чалавек, як Михаил Павлович Уронченко. Ён нарадзіўся ў Копасе, скончыў ваенную школу, выдатна страляў, фехтаваў, ездзіў верхом, але ён займаўся геадэзіяй, ваеннай картаграфіяй, геаграфіяй. Апроч усіх вось гэтых сваіх захапленняў ён ведаў 10 моў. Прычым не проста на ўзроўні разумення. Прыведу прыклад, які шмат пра што гаворыць. Ён пераклаў Фауста Гёте
на рускую мову непасрэдна з нямецкай і перакладаў Шекспіра у свой вольны час. Яму гэта не было цяжка. У часы, калі не было вось Google Translate, Не было ні Google Translate, ні іншых сучасных гаджетаў. Вось чалавек, які займаецца ваеннай картаграфіяй, удзельнічае ў ваенных кампаніях. Вось, у свой вольны час перакладае Фауста Гёте, перакладае творы Шекспіра. Канешне, ён не застаўся незаўважаным і ў ваенным кіраўніцтве. І ён нават удзельнічаў у такой пэўнай шпіёнскай місіі, яго направілі ў Турцыю, дзе ён займаўся ваеннай разведкай. Можа, яшчэ і турэцкай мовай валодаў? Безумоўна. З гэтага ўсё і пачалося. І вось у Ронченка ён склаў нават атлас Малой Азіі, праводзіў свае геадэзічныя, картаграфічныя вымярэнні. І чалавек, які сапраўды надзвычай таленавіты. І гэта адметнасць 19 стагоддзя. Зараз ёсць такая праблема, якую можна абазначыць як варварства спецыялізацыі. Вучоныя засяроджаны не толькі ў межах адной навукі, а ў межах вельмі вузкай, якойсь спецыфічнай тэмы. Нават ёсць такі, як анекдот, не анекдот, прымаўка, не прымаўка. Раней ён быў вучоным, а цяпер стаў спецыялістам. Вось. Той перыяд часу мы бачым, можа, гэта адметнасці навучання, можа, яшчэ якія фактары гэтаму спрыялі, можа, сам рытм жыцця, зараз вельмі шалёны рытм жыцця, чалавек не паспявае адаптавацца да зменаў, увесь час выходзіць новая інфармацыя, новыя даследаванні адбываюцца. Там час, напэўна, ішоў па-іншаму, і ён мог засяродзіцца і на ваеннай... І на картаграфіі, і на Гёте. І на Гёте. Ось. Таму вось такі Міхаіл Павлович Ронченка. Яшчэ адной адметнасцю, якую таксама хочацца нагадаць, можна лічыць тое, што нашы вось гэтыя вучоныя, яны не былі вельмі жорстка прымацаваны да аднаго месца. Дзе яны як бы працавалі ў універсітэце, на гэтым жыццё іх не заканчвалася. У іх было вельмі многа раз'ездаў, камандзіровак. Пасля заканчэння універсітэта, калі універсітэт бачыў, што ёсць схільнасці да навукі, гэта было, як правіла, на 2-3 гады адпраўлялі на стажыроўку. І нашы вучоныя наведвалі лабараторыі пэўныя, лекцыі знакамітых прафесараў Еўропы, прывозілі нават адтуль узоры абсталявання. Вось вельмі цяжка, напрыклад, напісаць біяграфію Александра Івановича Садоўскага. Ён нарадзіўся у нас у Віцебску, затым вучыўся ў Хельсінкі. Што ён там у Хельсінкі рабіў, да? Гельсінхорф, так. Затым ён падарожнічаў па Еўропе, там выкладаў у розных універсітэтах, памёр у Празе. То вось калі пра яго, напрыклад, здымаць тэлеперадачу па месцах, так на адной камандзіроўкі, напэўна, здымачныя... Бюджэт будзе ладненькі такі, атрымаецца. Вось. І атрымлівалася, што мы акумуліравалі, не варыліся ва ўласным катле, ва ўласным соку, акумуліравалі дасягнення розных еўрапейскіх краін у навуковай сферы. Ну, сярод навукоўцаў, я так разумею, гэта і зараз вельмі распаўсюджана, што не прывязаны да месца. Гэта могуць быць даследаванні ва ўсіх канцах света. Гэта людзі свету такія, так? Так. Перамяшчаюцца. Зараз такіх... Айцішнікі, навукоўцы. Фрілансеры. Навукоўцы, фрілансеры. Каб не пакрыўдзіць нікаго. Не зусім так, Не зусім як так. у 19 стагоддзі, таму што дыстанцыйна можна. Навошта вам камандзіровачныя? Уключаем зноў-такі інтэрнэт. З другого боку, навукоўцаў, колькасць навукоўцаў 19 стагоддзя і зараз. І магчымасці, напрыклад, накіраваць камандзіроўку і адпаведна прафінансаваць гэта, былі зусім іншымі, колькасць універсітэтаў, цэнтраў. Вось таму, калі мы разглядалі гісторыю навукі на канкрэтных прыкладах навукоўцаў, у пачатку кожнага параграфа, раздзела кнігі ёсць невялікі такі экскурс у эпоху. У тую эпоху. І мы паспрабавалі даць нейкія такія агульныя характарыстыкі развіцця канкрэтнай галіны. Як, што,
што было адкрыта, да, якія праблемы існавалі і што канкрэтна тады ўжо бачна, што зрабілі нашы навукоўцы. Вось, то есть нейкі кантэкст эпохі прысутнічае, таму што навука, канешне, была на нейкай ступені сусветнай у гэтым плане. Давайте зараз крыху перарвемся на нашу эпоху, паглядзім, што сёння абмяркоўвае Александр Карэнман, а потым зноў вернемся ў студыю. Всем привет! Это традиционная рубрика вечернего Витебска «Это надо обсудить». Я думаю, что наши телезрители уже к ней как следует привыкли. А вот нужно ли менять то, к чему люди привыкают? Для того, чтобы развиваться и идти дальше, мы сегодня и обсудим. Начинаем. Как всегда красивой быть? Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить. Вот совсем недавно я столкнулась с очень интересной подборкой того, что нужно периодически менять в нашей жизни. Раз в месяц зубную щетку, раз в полгода приблизительно подушку. Ну и вот некоторые говорят, что раз в 7 лет нужно менять работу для того, чтобы, не утопать в болоте повседневности и какой-то там рутины. Что ты по этому поводу скажешь? Ну, я думаю, что в этом есть здравая мысль. Во-первых, потому что, когда ты меняешь что-то, и ты всегда полностью себя выключаешь из привычной истории, помещаешься в какую-то непривычную, и поэтому ты развиваешься. Потому что, когда ты на одном месте очень долго находишься, ты привыкаешь и уже как бы не так стараешься, возможно, и не так находишь что-то новое в себе. Ты становишься немножко, может быть, таким комфортным человеком, который в зоне комфорта пребывает, у него все хорошо, все налажено, есть какой-то график работы, есть какая-то схема, по которой каждый день трамвай едет по рельсам, как говорится. И это человека немного приводит в деградацию, это правда. То есть ты считаешь, что, находясь на работе, скажем, лет 15, невозможно развиваться? Ну, возможно, но желание развиваться, мне кажется, не такое сильное, нежели как у студента, который только устроился. Если ты, например, не развиваешься, но ты и не деградируешь, то есть ты не портишься в отношении своего труда и как личность тоже, нужно ли что-то менять? Для чего? Ну, вопрос, деградируешь ты или нет, это вопрос неоднозначный, потому что, возможно, ты деградируешь, а возможно, Но не не деградируешь. замечаешь этого. Но то, что не развиваешься на одном месте при длительном каком-то пребывании, то очень большая вероятность. Особенно, если это не речь идет о том, что ты прям вот сильно-сильно настроен на саморазвитие, ты постоянно обучаешься, получаешь какой-то новый опыт, меняешь что-то, все равно, в конце концов, ты упираешься в то, что ты в данной локации достиг какого-то максимума. Ну, в творчестве, я не знаю, возможно, в творческой нашей сфере так точно. И когда уже стоит вопрос, поменять ли что-то кардинально, то есть бросить работу, пойти в другую сферу, либо переехать в другой город, поменять коллектив, тут вопрос стоит скорее, что тебе вообще от этой жизни нужно и зачем тебе это нужно, зачем тебе быть лучше, зачем тебе развиваться дальше. И если этот вопрос вот на чаше весов перевешивает вопрос, нужно ли тебе просто комфортно жить, растить своих детей. Ну, есть же какая-то стабильность еще, да. Да, вот эту стабильность семейную. В основном стабильность у многих, она ассоциируется с устройством семьи, с нормальной, размеренной, спокойной жизнью. И, например, вот сейчас у меня, например, если брать мои личные какие-то вот эти внутренние весы, вот эта спокойная, стабильная семейная жизнь, Все-таки перевешивает. она у меня перевешивает. В первую очередь, потому что я все-таки вижу в этом свой смысл, жизни, да. Более чем какое-то развитие по карьерной лестнице, по профессиональным каким-то качествам. Другой разговор, когда место работы либо постоянные увлечения, они человека давят не на принципе карьерного роста, а на принципе психики, и человек просто не может уже находиться тут, не может делать то, что он делает каждый день. Это его угнетает психологически, и человек впадает в депрессию. Вот этот уже Но момент... тогда, безусловно, нужно что-то менять. Да. Но здесь возникает другой вопрос. Ведь стабильность никто не отменял, даже несмотря на то, что на тебя там что-то давят психологически или еще каким-то образом. Возникает страх перед тем, что тебя ожидает. Потому что когда ты изо дня в день ходишь на одну и ту же работу, выполняешь одни и те же функции, справляешься с ними в принципе неплохо, да еще и получаешь зарплату за это, то есть, в целом тебя все устраивает, только что вот как-то психологически некомфортно,
комфортно. Ведь ты же можешь разрушить то, что у тебя есть, та синица в руках. Ну, понятно, и гнаться конечно. за журавлем, который в небе, и не факт, что ты его догонишь. Вот каким образом справиться со страхом? Я думаю, что это риск, которого никак не избежать, со страхом не побороться. То есть Тут гарантии никто не выдает. Никто не выдает в жизни вообще никаких гарантий. Я бы все-таки всегда действовал и поступал бы по уму. Я человек, который не готов идти на неоправданные риски, но готов идти на оправданные риски. То есть, опять же, нужно каждому, мне кажется, просто для себя решить наиболее важные ценности. Вот они. И если есть хоть какая-то вероятность того, что благодаря тому, что мы пойдем на этот риск, из-за того, что, вернее, мы пойдем на этот риск, эти ценности могут каким-то образом повредиться, да, разрушиться, я думаю, что на этот риск идти не стоит. Но если есть четкое понимание того, что благодаря тому, что ты пойдешь на этот риск, ты, во-первых, сохранишь самые важные для себя ценности, и, получишь шанс стать лучше, может быть, у тебя не получится, но, по крайней мере, ты сохранишь ценности, да, вот эти. Я думаю, что в таком случае очень оправданно и нужно идти на риск. Даже если ты начинаешь замечать в себе какие-то серые будни, ну, по отношению к работе, может быть, нужно глубже копнуть, и найдется что-то интересное? Но, опять же, человек с возрастом, он теряет вот этот энтузиазм. Я слышал, что переезжать в другой, более крупный город нужно до 25 лет. Почему нельзя делать этого потом? Не, можно, Кстати, но это тоже больше хорошая шансов. тема. Больше шансов на то, чтобы у тебя все получилось. Мне было легче учиться в 19, 20 там, лет, в 23 даже легко было учиться чему-то новому, нежели сейчас. Ну, хотя прошло очень мало времени. Я очень восхищаюсь людьми, которые там в Берут 40, и в в 50 50 меняют начинают свою жизнь. менять свою жизнь, начинают образовываться, начинают самообразовываться. То есть это для меня какой-то восторг невероятный и удивление, потому что я представляю, как им тяжело. Мне даже образно пересдать на права сейчас было очень сложно, потому что я не мог себя заставить непосредственно поучить правила, да, а вот, например, когда я это делал в 18 лет, для меня это было, ну, просто, ну, я не понимал, почему люди не могут, ну, вообще выучить правила дорожного движения, какая вообще в этом сложность, то есть, мне, ну, то есть для меня это было настолько элементарно, что просто сейчас, через, там, 12 лет, а я представляю, что будет через 15 лет. В общем, к какому выводу пришли? Менять нужно, но если только ты уверен в своих силах и наверняка... Не в силах, а если ты точно... не боишься рисковать. Я бы не так сказал. Я бы сказал, если ты точно уверен в том, что твой риск не повредит твои самые важные ценности. То есть всегда нужно понимать, для чего, ну, стараться разобраться, что для тебя самое главное, самое важное в жизни. Потому что когда ты будешь что-то менять кардинально в своей жизни, ты можешь повредить то святое, что у нельзя тебя было уже трогать. есть. Да. Вот именно то святое. И ты потом не сможешь с этим совладать. У тебя будет все время душевная травма, которая тебя будет разрушать. И ты дальше. что переезжал, что не переезжал, да. Чё Ну, лучше? а если вдруг рисковать не хочется, и все-таки велика угроза того, что что-то поменяется не в лучшую сторону, можно менять хобби, можно менять музыку, пристрастия, можно менять какие-то вкусовые пристрастия. В конце концов, поменяйте зубную щетку или подушку раз в полгода, этого будет достаточно. Главное, не менять волну. Это радио Витебск, рубрика «Это надо обсудить». Это надо обсудить. Знаете такую фразу из боевиков? Уже слишком поздно что-то менять. Так вот, эта фраза актуальна только тогда, когда закрыты обменники. А пока время не позднее, можно успеть. На сегодня все. Пока. Ну што ж, даражэнькі тэлегледачы, вось Александр Крынман, як заўжды, абмеркаваў важную тэму, а мы працягваем нашу размову. Нагадваю, пра каго яна сёння? Пра беларускіх вучоных, непасрэдна пра вучоных Віцебшчыны. Працягваем. І працягваем, мы зараз вернемся назад, напэўна, так, па часе ў эпоху, і звернемся да постаці Казіміра Семяновіча. Безумоўна, вось цяжка будаваць карабель в адкрытым моры, абавязкова патрэбны, каб быў нейкі грунт, нейкі фундамент. І у нас гэты фундамент закладваўся не одно дзесяцігоддзе. Вось, напрыклад, Казімір Семяновіч, ён выхадзец з 17 стагоддзя. Нарадзіўся каля Віцебска, быў шляхецкага паходжання, яго Пакажам, які ёсць партрэт, ну, які бацькі валодалі маёмасцю тут у нас на Віцебшчыне. Займаўся ён артылерыяй. Удзельнічаў у ваенных кампаніях і у бітве пад Ахматавым з татарамі, і у
войне Речи Посполитой с Москвой 1632-34 года. Вось. И затым з'ехаў у Нідерланды. З'ехаў у Нідерланды, там заняўся не толькі тэарэтычнымі даследаваннямі, але і пачаў праводзіць даследаванні ў сферы артылерыі і ракетабудаўніцтва. Як бы гэта ні гучала у сярэдзіне 17 стагоддзя. Зразумела, ракета сярэдзіне 17 стагоддзя і 21-го гэта розныя рэчы, але тут важны сам факт. Ён займаўся гэтымі даследаваннямі і выдаў унікальную кнігу «Вялікае мастацтва артылерыі». Частка першая, прычым, калі браць поўную назву, таму што была яшчэ і частка другая, але яна беззваротна знікла. Як і мёртвыя душы. Толькі адразу ж узгадаў Гоголя «Мёртвыя душы». Убачыўшы такую схільнасць і не толькі да тэарэтычных, але і да практычных такіх доследаў, кароль Рэчы Паспалітай вернуў Семяновіча. Спачатку ён быў інжынерам у войску, а затым нават быў намеснікам начальніка кароннай артылерыі. У сваёй вось гэтай кнізе «Вялікае мастацтва артылерыі» ён спасылаецца больш чым на 200 навукоўцаў, дае спасылкі на канкрэтныя работы. Прычым яго гэта кніга, яна напісана навуковай мовай. Там прыводзяцца дакладныя матэматычныя падлікі, фізічныя вымярэнні. Ён упершыню у сусветнай практыцы вынайшаў мадэль трохступенчатай ракеты. 3 ступені, яна ўзлетае, одна ступень згарэла, адпала, другая, третья. Вось. І нават запускаў ракеты з пэўных падставак. Дарэчы, не так даўно на падставе яго вось гэтых чарцяжоў запусцілі ракету, яна палетела, все ў парядку. Таму Казімір Семяновіч лічыцца адным з тых людзей, якія ўклалі зрабілі найбольшы такі ўнёсак у развіццё ракетабудаўніцтва. Ну, гэта такі Ілон Маск 17 стагоддзя, так? Так, я думаю, яны бы сябравалі. А зараз яго прозвішча сапраўды ўпісана вось у гісторыю ракетабудаўніцтва? У зале славы НАСА ён, Циалковскі і яшчэ 3 чалавека. Вось. Бачыце, вельмі прыемна, што наш з вамі земляк, спадвіцеўшы, настолькі вызначыўся. Лёс у яго быў трагічны. Ён напісаў другую частку. Вынаходніцтвы былі вядомыя, але ён займаўся яшчэ і фейерверкамі, займаўся камерцыяй. Трэба было неяк жыць, І па адной з версій ён памёр сам, па другой яго забілі, каб выкрасці нават чарцяжы, пэўныя яго падлікі. Таму, хутчэй за ўсё, абарваўся яго лёс вось такім трагічным чынам. Тым не менш, трэба зразумець, што гэта сярэдзіна 17 стагоддзя. Такі даследчык, навуковец, Віленскую акадэмію заканчваў за мяжой, як бы не вучыўся, за мяжой толькі працаваў і ведаў атрыманых у нас, тут яму хапіла. Цікава. Працягваем далей, ну таму што у нас часу не так шмат, а я бачу, што навукоўцы у нас навукоўцы яшчэ. спіс не сканчаецца. Як у нас Дзяніс Юрчак, значыцца, будзем рабіць другую частку. Трэба паспець усё, што зможам. Каго яшчэ такі? Ну вось такога. Такая яркая яшчэ асоба. Ось вы звярнулі увагу на караблебудаванне. Давайте узгадаем Карла Шыльдара. Ён у нас... Давайте. Карла Той Шыльдара. самы. Яго ж все ведаюць. Конечно, безумоўна. Я спадзяюся, так і будзе. Ну, пасля нашай сённяшняй размовы, канешне. Вось, ён нарадзіўся таксама побач з Віцебскам у сядзібе Сіманова. Бацька яго займаўся гандлем. І Карл Шыльдар, яго заўжды цікавілі караблі. Ён рабіў розныя даследаванні, рабіў марскія міны. Затым з цягам часу пераехаў у Петербург. І там упершыню не толькі зрабіў разлікі і праект, але сканструяваў металічную падводную лодку з цельным металічным корпусам. Яе нават выпрабавалі на Неве ў 1834 годзе. Прайшлі выпрабаванне. Яна была па памерах не вельмі вялікая, 6 метраў у даўжыню, дзе-то каля 2 метраў у шырыню і 2 метра у вышыню.
Такі батискафчик. Батискаф. Экіпаж каманды складаў 10 чалавек. Як же яны ўсе там Вось вмясціліся? так. 6 метров. Шчыльненько, худенькі. І плюс не просто як бы і спусцілі на воду. Упершыню быў зроблены запуск ракет з падводнага становішча боезарядаў. І зразумела, што Карл Шыльдер, ён карыстаўся вялізнай папулярнасцю ў ваенных колах. Сам ён быў прафесійны ваенны, прымаў удзел у ваенных кампаніях, удзельнічаў, дарэчы, у абароне Бабруйска падчас вайны 12-го года. Таму гэта быў не тэарэтык. Ён быў практык і актыўна у рэальным жыцці свае навуковыя вось гэтыя доследы прымяняў. І калі вось тут мы закранаем ваенную тэматыку, то можна ўзгадаць Петра Аўгустовича Гельвіха. Ён нарадзіўся ў нас у Віцебску, непасрэдна, не побач, а непасрэдна ў Віцебску, і займаўся даследаваннямі ў галіне ваенных самалётаў. Ён упершыню выкарыстаў безадкатныя гарматы на самалёце. Вось, плюс ён займаўся тэорыяй стральбы, вось, займаўся матэматычнымі разлікамі дакладнасці, трапнасці вось гэтых вымярэнняў, як правільна праводзіць гэтыя стрельбы. Сам заўжды кіраваў эксперыментамі на палігонах. Вось. Дарэчы, вось гэта адна з такіх спецыфічных з'яў сучаснай навукі, што яна шмат у чым скіравана ўсё-такі не навука, нават а тэхналогія, на ваенную спецыфіку. Як гэта не сумна будзе сказаць, але вось глядзіце, сярэдзіна 40-х гадоў 20-го стагоддзя, якое самае было такое дасягненне? Ну, это военная техника. Бомба ядерная. І вось яно дасягненне навуковай думкі, можна сказаць. На зруйнаванне і толькі на смерць, як ёсць. Не, ну навукоўцы потым пашкадавалі пра тое, што зрабілі, але ўжо зрабілі. Але гэтыя веды ўжо ёсць, і ад іх нікуды не падзенешся. Многія ваенныя распрацоўкі потым былі адаптаваны, да, ўжо для грамадзянскага жыцця, але спачатку Віктор Мамятович тут правільна гаворыць, што навуковую рэвалюцыю паскорыла халодная вайна. То есть перадумоў стала. А калі вось Вераніка у нас як супрацоўнік міжнароднага універсітэту, вось мы з Віктарам уже таксама перад праграмай пра гэта размаўлялі, стан і ўвогуле становішча беларускай навукі зараз у міжнародным такім кантэксце, як яна выглядае? Прэстыжна ці ёсць такія праблемы, якія існуюць, каб прабіцца і зрабіць нейкае такое адкрыццё, што там усе ахнуць і скажуць: ого. Такую цэласную карціну, напэўна, на сённяшні дзень даць складана. Чаму? Таму што навука развіваецца, і калі вось на прыкладзе 19 стагоддзя многія навукоўцы, яны былі ў некалькіх галінах накірунку, і там, і там, і там. І тут вось дастаткова часта гучала слова ўпершыню. Да? Сёння, як ужо было адзначана, навука, у тым ліку беларуская, яна вузкаспецыялізавана. Так? І таму гаварыць за ўсю навуку я, канешне, не буду. Бліжэй, напэўна, ўсё-такі гуманітарная, да, гістарычная галіна нашай айчыннай навукі. І зразумела, што калі даваць нейкую ацэнку, да, у міжнародным кантэксце, то трэба адзначыць, напэўна, крызіс гуманітарнай навукі ў цэлым, так, які сёння існуе, у тым ліку у нас у краіне, таму што тэндэнцыя якая? Навука павінна даваць прыбыль, так, грошы. А назначэнне гуманітарнай навукі, гуманітары і грошы, гэта разыходзіцца. Гэта фарміраванне светапогляду, крытычнага мыслення, аналіза. І таму непасрэднай сувязі паміж распрацоўкай і прыбылю мы тут не бачым. Але, канешне, гістарычная навука, яна, навукоўцы, зразумела, вучоныя працуюць. Напрыклад, гісторыя
беларускай дзяржаўнасці, да, адна з прыярытэтаў. Вось, калі гаварыць пра, ну, напрыклад, уже канкрэтна нашы, напрыклад, навуковыя, да, даследаванні, то вельмі прывабна на сёння выглядае аналіз і увогуле разгляд савецкага перыяду ў кантэксце, напрыклад, гісторыі паўсядзённасці, гісторыі дзяцінства і гэтак далей. Гэта тыя новыя накірункі, якія сфарміраваліся на Захадзе яшчэ ў перыяд існавання Савецкага Саюза, але па пэўным прычынам ідэалагічным, да, ну, былі невядомы ці, ну, скажем, неспрыяльны для развіцця. А пасля распаду, да, вось, сталі даступны інфармацыя пра іх, да, і матэрыялы і гэтак далей. Ну, а канкрэтна ў нашым універсітэце, да, калі гаварыць тым, што ён мае міжнародны статус, зразумела, мы супрацоўнічаем з універсітэтамі і Польшы, напрыклад, да, іншых краін. Вось, і нават калі мы гаворым пра гісторыю навукі нашых навукоўцаў і 19 стагоддзя і 20-го, вось тут мы, напэўна, некалькі слоў скажам, да, пра Алфёрова, якога, калі іншых не ведаюць, то Алфёрова ведаюць адназначна, да, і нават моладзь, да, вось, то, канешне, тут не толькі навуковыя веды, да, але і пэўны брэнд горада, турыстычны, у тым ліку брэнд горада, да, і, напрыклад, ёсць інфармацыя і ёсць магчымасць гэта выкарыстаць нашым студэнтам, таму што адна з нашых спецыяльнасцяў, да, міжнародны турызм і лінгвістычнае суправаджэнне, да, міжнароднага турызма. Вось, то сувязь непасрэдная паміж тэарэтычнымі распрацоўкамі, да, і іх практычным прымяненнем у тым ліку і сярод студэнтаў. Вось, таму што тут таксама, вось, Віктор Мамертович гаварыў, да, гучала, што ёсць праблема папулярызацыі навукі. Мала знайсці адкрыць, яшчэ трэба напісаць так, як каб і трэба фільмы здымаць. І фільмы здымаць, і напісаць, да, каб было зразумела і цікава. Вось гэта таксама праблема, таму што многія нашы навуковыя кнігі і падручнікі, што гаварыць, універсітэцкія, у тым ліку, напісаны такой мовай, што не кожны студэнт і зацікавіцца. Раней, сапраўды, было больш выданняў такіх, якія былі для шырокага кола карыстання. Зараз яна зноў-такі пра тое, што казаў Віктор, вузкая спецыялізацыя, і зразумець змогуць толькі спецыялісты. Ну, нам з вами наўрад ці паддадуцца такія кнігі, бывае так. Не паддаліся в універсітэцкія часы. І спрабаваць не буду. Яшчэ некалькі хвілін, і тыя, хто не ведалі нічога пра Алфёрова і не даведаюцца. Так, давайте пра Алфёрова. Што вось самае галоўнае, што нават тыя ж мабільныя тэлефоны, усе гэтыя гаджеты, так? Ну, калі гаварыць канкрэтна пра Жараса Алфёрова, да, адметнасць, якая першая, гэта фактычна сучасны наш навуковец, вучоны, нарадзіўся ў Віцебску і працаваў уже і свае самыя важныя адкрыцці зрабіў ужо у наш сучасны перыяд. І сапраўды вы правільна адзначылі, да, што адным з, наверное, самых важных адкрыццяў Алфёрова стала выкарыстанне тэхналогій, якія дазволілі зрабіць мабільны тэлефон, дазволілі запісваць на CD дыскі інфармацыю. Да, пры дапамозе сеткі інтэрнэт, без якога сёння ні моладзь, ні падлеткі, ні дзеці, да, не ўяўляюць свайго жыцця, да і мы таксама. Вось, і ў 2000 годзе, што таксама не так часта бывае, Жарас Алфёраў з амерыканскімі навукоўцамі Крэмерам і Кілбі атрымаў Нобелеўскую прэмію. Беларусаў, якія атрымалі гэтую прэмію, можна пералічыць фактычна, да, па пальцах. Не так шмат, як хацелось бы, але свой унёсак усё роўна зрабілі. Да, таксама. Вось я хочу яшчэ пра Жараса Алфёрова сказаць, што менавіта наш тэхналагічны універсітэт хадайнічаў пра тое, каб ён стаў ганаровым жыхаром горада Віцебска. Вось. У нас у Беларусі акрэдытавана крыху больш, чым 200 навуковых арганізацый і ўсяго 26 тысяч навукоўцаў. І адны з самых адметных працуюць у нашым тэхналагічным універсітэце. І я не здзіўлюся, калі зараз у нас на якой-небудзь IT-спецыяльнасці ці аўтаматызацыі зараз за партай сядзіць новы Алфёраў. Все-таки Жарес вельмі звязаны шчыльна з нашым тэхналагічным універсітэтам.
Вы бачыце, Не, ну было б странно, калі б сёння вы сказалі што-небудзь іншае. Ну ўжо першы крок зроблены, наколькі я ведаю, вось ужо казалі мы тут у студыі, першая гімназія нават набыла імя Жарэса Так. Алфёрова, таму ўжо нешта робіцца неяк. Дзеці ведаюць пра гэта. У нас ёсць яшчэ, Іван, Ну, час? 2 хвіліны ёсць. Ёсць 2 хвіліны. А тады Вераніка ўжо нам распавяла, Віктар таксама хацеў сказаць, якія праблемы зараз у беларускай навуцы? З вашага погляду. з майго погляда, яны не вельмі адрозніваюцца ад праблем агульнасусветнай навукі. Гэта, як мне, як гуманітарыю скажу, праблема, што вельмі часта тэхналагічныя даследаванні не стасуюцца з пэўным катэгарычным імператывам, з пэўнай мараллю. Зараз асноўныя прарыўныя тэхналогіі гэта генная інжынерыя, ядерная зброя, психотронная зброя, Ізноў пытанне кланирования чалавека. І вось гэтыя праблемы без гуманітарнай падрыхтоўкі могуць прывесці да вельмі негатыўных з'яў. Як гэта не страшна гучыць, але асноўная пагроза для чалавека сёння гэта сам чалавек. Это не вірус, не яшчэ што-небудзь, гэта сам чалавек. Таму што мы пакуль не можам адаптироваться да гэтых новых дасягненняў, да гэтых новых узбраенняў, правільна з галавой імі карыстацца. Таму стасункі катэгарычнага імператыва, стасункі маралі і навуковых дасягненняў на сённяшні дзень адна з самых галоўных праблем. Ну а вось зараз у наших руках, тут у маіх, 2 кніжкі. Ці працягваюцца яшчэ? Так, мне зноў паказваюць, што часу ўжо амаль няма. Ці вядзецца распрацоўка яшчэ? Ці ёсць яшчэ імёны, каб пашыраць, так? Імёны ёсць, часу пакуль няма. Але все наперадзе. Трэба ехаць у Сібір. А вось яны паспявалі і некалькі адразу. Да, мы ўжо згадывалі і Гёте. Дзякуй вам вялікім за вашу працу. Сапраўды, я думаю, што і мы з Іваном, і нашы тэлегледачы сёння адкрылі і пачулі новыя імёны ў навуцы беларускай. І тым больш, яшчэ больш прыемна, што гэта нашы суайчыннікі непасрэдна з Віцебшчыны. Таму займайцеся далей, знаходзьце, калі ласка, час. Ну, канешне, не так, каб гэта шкодзіла там вашай сям'і і вашай асноўнай працы, але будзем вельмі рады, калі будуць новыя імёны, калі вы зноў завітаеце да нас у студыю. Вось. Нам застаецца толькі развітацца, праз 2 тыдні зноў будуць курсы па гісторыі Віцебска, а напрыканцы з музычным нумарам будзе узорны аматарскі калектыў «Альтанка». Пакуль пабачымся. Ох, и села Ульяница ледок, ох, и села Ивановна ледок, ох, сердце ледок, моя радость и ледок, все бялюсенький кужалек. Ох, и рвала Ульяница ледок, ох, и рвала Ивановна ледок, ох, сердце ледок, моя радость и ледок, все бялюсенький кужалек. А сорвавший на почке ставила, а сорвавший на почке ставила, ох, сердце ленок, моя радость и ленок, все бялюсенький кужалек. Ох, и слава Ульяница ленок, ох, и слава Ивановна ленок, ох, сердце ленок, моя радость и ленок, все бялюсенький кужалек. Ох, и прала Ульяница ленок, ох, и прала Ивановна ленок, ох, сердце ленок, моя радость и ленок, все бялюсенький кужалек. Ох, и ткала Ульяница ленок, ох, и ткала Ивановна ленок, ох, сердце
А садком шитый сорочек нашила, а садком шитый беленых нашила. Ох, сердце ленок, моя радость и ленок, все